Нараджай лагер людей Бога. Сёння уся земля будзе нашай. Сёння апошні дзень сусвету. Вы могли бы дапамагчы крыху. Ну, я лепш нагадаю, што табе забаронена карыстацца бацькавым супермагутным генератарам. Гей, мама загадала прыбрацца да яе прыходу. Троху магутнасці, і гэты пыласос смокча пыл у доме хутчэй, чым ты вымавіш прыборка. Гізма, скажы, каб ён выключыў гэтую машыну! Я галоўны цудоўна! Парушэнне, штраф! Выкарыстанне бацькавага абсталявання без дазволу для сідавання пыласосу! Крыс, твой бацька забараніў выключаць гізма! Я ўключу яго, як скончу прыборку. Крыс, ён гарыць! Гэта слова навек, слова для ўсіх, слова, што вечна жыве. Кніга кніг. Живая суперкнига, живая книга книг, живая суперкнига, живая книга книг. Гізма! И мой другий закат. Гіз, пожар! Без паники, Джой. Крис! Крыс, треба выбираться, хутчэй! Крис, усё будзе добра. Калі мы... Не будзе добра, Джой! Нічога і ніколі! Ой, что мы скажем твоим батькам? Гэта не важна. Бацькі ніколі не прабачаць. Ніколі! Суперкніга! Не, не зараз! Суперкніга, я не хачу! Няма нічога, што нельга прабачыць. Слухайце уважліва ды запамінайце. Час мінае хутка. Дзе мы цяпер, Гізма? Джой? А ты... анёл? Так, я анёл. А гэта неблагі. Скажы мне, хто ты? І што ты тут робіш? Маё імя Крыс. І гэта ўсё суперкніга. Чакай, я адчуваю. Ты расчараваў Бога. Ты правініўся. Я добра цябе разумею. Калісьці я і сам зарабіў нешта благое. Праўда? А што ты зрабіў? Твоя праўда, сынок.
Такім, як мы з табой, няма прабачэння. Але ўсё будзе добра. Ты не адзін. Я цяпер з табой. Ой, ніяк з гэтым не звыкнуся. Гіс, а дзе крыс? Ты ён тут? Крыс! Яму не варта быць аднаму цяпер. Джой, здаецца, згубіўся не толькі крыс. Хранометр паказвае, што мы знаходзімся па-за часам і прасторай. Не можа быць. Можа. Сістэма распазнавання твараў кажа, што вы Ян, сябар Ісуса. Ян, ці не бачылі вы нашага сябра крыса? Мы згубіліся. Выбачайце, але не. Спадзяюся, хаця б вашы сэнсары падкажуць нам, дзе мы і ў якім часе. Мы знаходзімся ля троннай залы нябёсаў. Напрыканцы часу. Тронная зала нябёсаў? Так. Я тут, каб стаць сведкам канца свету, калі прыйдзе Ісус і навядзе парадак на зямлі. Я пабачыў ужо столькі неймаверных рэчаў. Жахі голаду і вайны, хараство анёлаў і веліч Господа. Чаму Бог паказаў табе ўсе гэтыя рэчы? Я мушу запісаць усё, што ўбачу, а потым перадаць гэтыя веды чалавецтву. Ого! Гэта арыгінальны стылус 1.0. Класіка. Я сам аддаю перавагу электроннаму стылусу Walter Boy Quill. Ён можа пісаць у бязважкасці пад вадой, а таксама ў Прабач, але ў нас маюцца больш важныя справы. Больш важны за электронны стылус? Так, напрыклад, знайсці крыса. Гей! У тым, што здарылася, няма тваёй віны. Ёсць! Не. Свет недасканалы. І гэта віна Бога. Гэта віна Бога? Менавіта. Колькі б ты і я не стараліся зрабіць гэты свет лепей, зло не знікае. Ліха не меншае. Нават калі людзі маюць усё, багацце, уладу, яны становяцца злымі і жорсткімі. І колькі б ты і я не імкнуліся да міру, вайна не спыняецца. Але гэта людзі. Яны робяць выбар. Гэта не віна Бога. Гэта яшчэ горш! Бог стварыў свет, у якім бязвінныя людзі караюцца за памылкі іншых! Не, Бог прабачае. Прабачай! Лухта! Няма прабачэння! Калі Бог і праўда хоча, каб людзі жылі ў згодзе з ім, ды адно з адным, навошта ён стварыў хваробы і смерць? Падумай, колькі памірае з голаду кожны дзень. Чым яны заслужылі гэта? А што наконт паводак, бур і іншых стыхійных бедстваў? А што наконт руплівага сына, які проста хоча дапамагчы сваім бацькам прыбраць у доме? Якую ўзнагароду ён атрымаў? Гэта справядліва? Не, праблема не ў нас. Мы намагаемся быць добрымі. Галоўная праблема, як ты можаш бачыць, сам Господ Бог. Мы не заўсёды ведаем, куды суперкніга нас адправіць. Але заўсёды становімся сведкамі надзвычайных падзей. Гучыць, нібы гэта напраўду Дух Божы, той самы, што паклікаў мяне сюды. Наш правадыр і настаўнік. Гэта Дух Божы? Так,
Ісус абяцаў, што ён з'явіцца нам перад тым, як узнесціся на неба. А вы прымеце сілу, як зыдзе на вас Дух Святы, і будзеце мне за сведкаў у Іерусаліме і ва ўсёй Юдэі і Самарыі і нават па край зямлі. Што ты робіш, Гіз? Не тут. Не, і тут няма. Гізма! Што ты робіш, Гіз? Я шукаю дух Божий. Ён мусіць быць недзе тут. Дух Божы тут, Гізма. Але ты яго не бачыш. Тым не менш, ён прысутны паўсюль. Паўсюль? Вядома, Дух Божы заўсёды з намі. Умацоўвае, натхняе і навучае. Дух Святы дзейнічае нават цяпер. Ён прывёў нас у гэтае месца. Я спадзяюся, ён цяпер і з крысам. Я ўжо мушу ісці. Будьце пільнымі, дзеці. Гэта апошнія дні. Будуць розныя выпрабаванні і праверкі. О, спадзяюся на праверачную па правапісе. Я рыхтаваўся. Ціха. Ціха. Ц-І-Х-А. Ян, што нам рабіць? Выконвайце загады Божыя і будьце вернымі да канца. Табе не варта пераймацца наконт прабачэння несправядлівага і бязлітаснага Бога. Ён стварыў гэтае пачуцце, каб цябе кантраляваць. Што наконт бацькоў? На жаль, твае бацькі таксама частка праблемы. Але я магу дапамагчы. Трэба толькі з'есці гэты фрукт. І больш ніякага пачуцця віны або сораму. Ты станеш вольным, як сам Бог. Не. Я ведаю, хто ти. Ти сатана, ти зло, д'ябл. З'еш яго. Стань вольным. Не, я правініўся. І лепш атрымаю пакаранне ад таго, хто мяне любіць, чым застануся з табой. Ты слабавольны дурань! Пакаранне ад таго, хто цябе любіць, цябе ніхто не любіць. Менавіта таму ты тут адзін. Нікога у цябе няма. Дапамагчы табе магу толькі я. Не бойся, не адступлюся ад цябе і не пакіну цябе. Гэта няпраўда! Крыс! Крыс, мы тут! Джой! Гізма! Вы знайшлі мяне! Не! Я не дазволю Богу забраць ад мяне і гэтага! Джой! Гізма! Крыс! Гізма, зрабі штосьці! Ты належыш мне, малеча. Не бойся. У цяжкую часіну я дапамагу табе. Мне няма чаго баяцца! Господ Бог уратуе мяне!
Стой! Папярэджваю цябе! Крыс, ён за тобой! Прапановую выбираться, тюль. Я толькі за! Дурні! Вам ад мяне не збегчы. У гэты момант мае войска абкружаюць усе гарады зямлі. Гэта апошняя бітва. Мае войскі раздушаць усіх людзей, што пайшлі за Богам. І вы ўсе нарэшце спазнаеце мой гнеў. Это конец! Хутчэй, хавайцеся за мной, я абараню вас. Гізма, гэта мужна! А ты зусім не мужны. Думаеш, канец свету найлепшы час, каб узгадваць мае недакопы? Згинь, сатана. Што тут адбывалася? Апошняя бітва. Вы сталі сведкамі апошняй бітвы паміж Богам і сіламі цемры. Сатана і сілы зла былі ўрэшце знішчаны назаўжды. Але да гэтага сатана знішчыў красу створанага Богам свету. Няўжо ты не ведаеш, Бог мае ўладу ўсё аднаўляць. Глядзіце! Вось, намёт Бога разам з людзьмі. І ён будзе жыць з імі, і яны будуць народам ягоным. І сам Господ Бог будзе з імі, Богам іхнім. І тады абатрэ Бог усякую слязу з вачэй іхніх. І смерці ўжо не будзе, і не будзе ўжо ані плачу, ані крыку. І ўжо не будзе ані болю, бо ранейшае ўсё прамінула. Вось, Бог робіць усё новае. Вы ўсё записываете? Ён стварае цэлы свет нанова. Ну, вядома, записывайте. І не будзе ўжо нічога праклятага. Але пасад Бога ягняці будзе ў ім.
зусім забыла пра гэта. Джой, калі Бог прабачае людзям усё, ну ведаеш, дрэнныя ўчынкі, можа ёсць... Спадзеў, што бацькі... Крыс! Як вы, усё ў парадку? Скажы, што ўсё добра. Мама, тата, з намі ўсё добра, добра! Мы прыляцелі, як толькі дазналіся. Мы моцна хваляваліся. Ейзма, як такое магло здарыцца? Тата, гэта моя віна. Гізма і Джой папярэджвалі мяне, але я хацеў скарыстацца тваім супермагутным генератарам. Ты зможаш прабачыць мне? Ну, вядома, сынок, мы прабачаем табе, але... Але мы цябе любім і будзем заўсёды любіць. А дом — гэта толькі дом. А ты наш сын. Ну і гармідар. Але з Божай дапамогай мы ўсё адновім. Мне ажно не верыцца, што суперкніга показала нам канец свету. Зусім не канец. Ты ж ведаеш, з суперкнігай нашы прыгоды толькі пачынаюцца. Ну не, толькі не гэта зноў. Гізма. І вось я прыйду неўзабаве. Ісус памёр, ты на крыжы, і зноў воскрос, каб я мог жыць. Мяне прабач, мой грэх даруй, прыйдзі, мой збаўца, Господ мой. Обнові, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнови, измени мяне, допоможи жить для тебя. Жить для тебя, жить для тебя. Иисус помер, ты на крыжи, и снова воскрос, каб я мог жить. Мяне прабач, мой грех даруй, прийди, мой збаўца, Господ мой. Обнови, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Обнови, змяні мяне, дапамажы жыць для цябе. Хочу жить для тебя, хочу жить для тебя.